Прывітанне, паважанае спадарства! З вамі зноў я, Дзіма Вясёлы Неадэкват. І чарговы ролік пра Украіну. На гэты раз пра Палтаву. Вот здесь, глядзіце, это привокзальная площадь. Вось гэта аўтавакзал Палтавы. Іх там в Палтаве два. Палтава — вялікі горад. 280 тысяч чалавек. Вот это вокзал. На жаль, в Полтаве не удалось больше ничего снять, потому что, ну, надвор'е было кепскае, плюс я торопился до сябра, не ведаў, сколько у мяне будзе часа. Но, шчыра кажучы, вельмі шкада, таму што Палтава — вельмі прыгожы горад. Ад гэтага аўтавакзала, які каля чыгуначнага вакзала, до вокзала Алмазны на другім канцы Палтавы маршруткай ехаць 40 хвілін. Уявіце, едзеш — і старыя файныя будынкі. Для фотографа, ну, это просто. Да, адтуль можна, па сутнасці, не выбірацца некалькі дзён. Дарэчы, пару нюансаў все-таки про Полтаву еще можно сказать. Меня зацікавілі маршрутчики. Там є маленькие маршрутки, вроде бы, як наши, на 9 человек. Є большие. Многие з іх рассвечаныя все ў рэкламе. Еще что самое цікаво там для мяне было, это то, что маршрутки, то есть прыватныя, там няма дзяржаўнага нічога, много катэгорый народа возяць бесплатно. То есть пры мне заходзілі, просто паказаўшы свои пасведчання, інваліды, чарнобыльцы, участники АТО, вот пенсионеры только чему-то их бесплатно не возят. То есть для людей некоторых категорий, ну, по сутнасці, это признаки социальной державы, только это робіцца нават прыватнікамі, не толькі дзяржаўнымі структурамі. Далей. Все абсолютно будынкі, як і ў Роўна, в Полтаве полностью различные гандлёвыя кропкі. Самае цікавае, як і ў Роўна, так і ў Полтаве вельмі-вельмі шмат ламбардаў. То есть ты что-то можешь купить, нема за что купить, ты можешь это сдать, чтобы купить. Альбо пойти в банк, взять грошы и снова что-то купить. В общем, для любителей шопинга это, ну, мабыць, это рай. Дарэчы, некаторыя кажуць пра то, што украінскія гарады крыху гразнаватыя, ну, не ведаю. Нават самі украінцы пра Палтаву казалі, што яна зараз стала больш брудная. Не ведаю, мне так не падалось. Ну, бачу, там сям крыху не прыбраныя, згрэбеныя лісце на газоне. Это все. По мне, так нармальны горад. І яшчэ што самае зацікавіла, там є кіламетра полтора-два звычайнай каменькі на цэнтральнай вуліцы. Здаецца, ну, заасфальтуйце, як і все астатняе, будзе нармальная сучасная дарога. А так не робіцца. Чаму? Хутчэй за ўсё, это просто паказаць, якія традыцыйна былі уліцы. І чаму-то это нікому асабліва, я так паглядзеў, не замінае. Прыемна. Крыху пра ўспрыманне беларускай мовы ў Палтаве. Як Роўна абсалютна натуральна ўсё ўспрымалось, в Палтаве было крыху не так. Сходу, ну, мабыць, зразумелі толькі в адной кавярэнькі, калі я замаўляў каву, і на аўтавакзалах, хто ў касах сядзяць. В астатніх выпадках людзі перапытвалі, Но калі ты гаварыў: «О, так вы не разумееце беларускую мову?» «Не-не-не, як это мы? Мы все разумеем». Бачна было, што чалавек сходу не въезжае, но хрен ён прызнае, што ён не разумее. По ходу мяне выводзілі, все распытвалі і давалі адказ. В Полтаве даволі багата рускай мовы. Рускамоўныя беларускую зусім не разумеюць. Я ў пару чалавек спрабаваў что-то дапытацца, раза з 10-га з вельмі вялікімі цяжкасцямі яны въехалі, што я ад іх хочу. Таму, ну, Украіна розная, скажем так. Ну і, як заўсёды, перакусіць, выпіць кавы танна і шмат дзе ў Полтаве тоже. Вагон і маленькая тележка. І, дарэчы, там каля вакзала такая піцэрыйка файненька сучасная. Прывітанне дзяўчынкі в светары у полосочку. І смешна было, як она мяне спрабавала перевести з беларускай на рускую мову. Замест вялікага, каб я сказаў «большы» кубачак кавы. Ну, не удалось, но было прикольно. Ну і, дарэчы, вакзал в Полтаве полностью сучасны. Там нават, як бы это сказать, специальные пропускные такие штуки стоять, чтоб люди толпой не рынулись. Уражанне ад того, что я успел побачыць, мне файнае. Спадзяюсь, што калі-небудзь мне удасца па Полтаве пагуляць у волю, паназдымаць у волю, калі будзе нармальнае надвор'е. На жаль, больш пакуль пра гэты горад, файны, старажытны горад, ну, няма чаго пакуль сказаць. Да пабачэння, паважаныя! Ставце лайки, оставляйте каменты. І чакайце, яшчэ наперадзе два ролика пра Рэшэцілаўку і жахі Украіны.